а что это у вас тут 1863? Я понял, вы тут все вот это. Я разумею Пазняка, коли кажа, что паўсюль агентура. Конкретное вредительство вообще было. Калиновский, ну, это ваше. Свобода! Вітаю, сябры, меня зовут Наста Роуда, вы на канале ТОК. І сёння мы з вами знаходзімся ў самым сэрцы старога горада Вільні, а таксама ў адным з самых беларускіх месцаў гэтага горада – Карчме 1863. А размаўляць мы будзем з уласнікам установы, а таксама акцёрам і выкладчыкам школы Стэмбридж Іллёй Асінскім. Паехалі. Раскажы пра гэтае месца. Як вы яго шукалі? Як шукалі? Шукалі пад іншы праект, пляцоўку, але калі сюды зайшлі, паглядзелі, што не хапае месца, але спусціліся ўніз, і уладальнік месца кажа, што тут, дарэчы, ваш этот Калиновский тоже вроде как... Мы такі, што ў сэнсе, куды, як? Даведваемся пра тое, што тут Сіракоўскі жыў у гатэлі зверху, і уяўляем, што сапраўды вось у гэтым месцы сядзелі паўстанцы з Калиновскім, напярэдадні паўстання вырашалі, планавалі. Тады, гэта год таму, гэта просто да дрыжыку было і не верылася ў такое. Пакумекалі, абмеркавалі, вырашылі, што трэба гэта рабіць абавязкова. І вось так увязаліся ў гэтую авантюру. Як ствараецца гэты дызайн, вось гэтая вся вінтажная мэбля, як бы адкуль што? Всё пакрысе. Дызайн дапамагала афармляць беларуская дызайнерка цудоўная. Сталы дапамагаў рабіць беларускі майстар, столяр, частку сталешніц. Астатнюю мэблю набывалі па барахолках, шукалі там і ў Вільні, ў Каўнасе. Я нават калі Парыж ганяў са свабодным тэатрам, думаў, можа там дзе-небудзь што-небудзь як-небудзь прывезці. Так, пакрысе. Шмат людзей працавала. І партрэты з нашымі героямі таксама класна. Вось так. Потым унізе вырашылі, што гэта будуць два залы з розным такім, з рознай атмасферай. Тут больш такая шляхетная, больш такая гарадская, што ли, гісторыя, а ўнізе брутальныя косы, пераклёпаныя, да, і каменныя сцены з такімі арачнымі столямі. Вось, каму дзе больш падабаецца, туды можна і засесці. Унізе даўгі такі стол, за якім... Я уяўляў нават, як в сутарэннях сядзяць хлопцы, і па 20 год ім яны разважаюць, што рабіць будучыня Беларусі. З расійскай імперыі. А, дарэчы, потым, вось у нашыя часы сядзяць там вайскоўцы былыя сядзелі, і афіцанты такі ходзяць, ой, я боюсь іх слушаць, я боюся. Яны нешта пра вайну абмяркоўваюць. Такое. Вось, і таму думаеш пра вот такую пераемнасць. І, дарэчы, паўстанне пачалося у 63-м, а меншынеся ў 23-м. Роўна праз 160 год. 22 студзеня. Як вы шукалі повара? Таксама, да, аб'явы давалі, шукалі, і адгукнуўся цудоўны беларус Барыс. Ён прыйшоў, і у яго ўжо была праца, ён працаваў у іншым месцы, але шукаў чагосьці іншага і ўвогуле думаў, што можа завязаць з кухарствам. Прыйшоў, паразмаўляў з намі, паглядзеў, кажа, всё магчыма, давайце працаваць, давайце. Я вам дапамагу. І вось ён дапамагаў, меню распрацоўваў, мы разам вырашалі, якія там стравы, як што. Таму што кухонька вельмі маленькая і там складана такое што-небудзь зрабіць. А потым, калі прыйшлі беларусы, і ў першыя некалькі, можа, тыдняў нават, тут проста натоўп не сканчаўся, і мы разумеем, што мы не паспяваем, мы не падрыхтаваныя настолькі, але неяк выкруціліся. І там і на кухні запара, і ў афіцыантаў запара, такое. Колькі разоў вы мяняли меню ўжо? Ці дапрацоўвалі? Пастаянна, яно пастаянна мяняецца, яно ёсць у нас сталыя, зразумела, там пазіцыі, гэта дранікі, гэта там бабкі, нарэзкі, каўбасы, і заўсёды мяняем супы, салаты, гарачыя,
на густ. Давай топ-3 самые популярные стравы. Кашка для паўстанца, рулька і рабрыны. Ну, дранікі прям у топе-топе, яны самыя галоўныя. А якія з дранікаў самыя папулярныя? Тому што у вас іх там 5 штук. Класічныя і беларускія. Гэта якія? Што ўходзіць у склад? Гэта без мукі, але адны з цыбулі, а другія без цыбулі. Таму выбірайце. Ці шмат беларусы пакідаюць чаевых? Наклады не ведаю, таму што гэта афіцыянскі заробак. Я думаю, адсоткаў 5-3 ад усяго. Агульная тэмпература па бальніцы. А якія агульныя, прыняты працэнт, які як бы па-харошаму трэба пакідаць? 10 заўсёды, гэта ж вядома. Заўважаў падазроных гасцей, які нагадваюць гэбістаў? Конечно. Конечно. Ну і мне здаецца, нават просто канкрэтна бачу такіх. Апішы, як выглядаюць гэтыя людзі, як ты... Яны размаўляюць і па-іншаму, яны размаўляюць крыху, это не так. Ну, магчыма, ёсць і тыя, хто стала сюды ходзіць, размаўляе па-беларуску, ды не паляцца. Ну, хаця, конечно, слаба ў гэта верыцца, але чаму не. Ёсць часцей заходзяць такія ватныя маргіналы, которые... У нас была тут нядаўна гісторыя заходзіць. А што это у вас тут? Типа 1863. Я говорю, пытанне ў чым? Ну вот, я понял, вы тут все вот это. Ну, карацей, он пытается, сфармуляваць нічога не можа. Кажа, я гісторык, я ведаю, што ўсё гэта не так. Што гэта, што як, такое. І гэта ў адзін час з артыкуламі пра ліцвінізм, пра рускую мову, і як гэта так у карчме абслугоўваюць па-беларуску. Хаця, у іншых па-расейску, а мы па-расейску амаль не размаўляем. То бок, калі ўжо зусім там цяжка гасцям, то з беларускай на рускую. А так, літоўская, ангельская часцей за ўсё. Некаторыя польскія. У нас афіцыянты вучаць мовы, не ведаючы нават польскай. І ось у нас ёсць афіцыянтка, калі прыходзяць палякі, завуць яе, хаця яна ніколі не вучыла. Але з палякамі просто... У нас меню на 4 мовах. Беларуская, літоўская, ангельская і польская, таму што, сапраўды, Польшча побач і шмат сюды людзей прыязджае. Калі былі дні польскай культуры, тут же такая вялікая дыаспара, і там сцэну на ратушнай здаравенную ставілі, ўсё, і тут шмат людзей было, і прыходзіў клуб 1863 польскі. І яны такі, о, супер, мы там Каліновскі, гэта ваш. Яны такія, все, яны падзяляюць таксама. Літовец уласнік таксама сказаў, ваш Каліновскі, таму давайте яго аберагаць, любіць, шанаваць. А на хвале вось гэтага раздзьмування скандалу з літвінізмам, увогуле гэтай тэмы, да вас прыходзілі нейкія там інспектары умоўныя? О, да. У нас тут увогуле сацыяльная справа, сацыяльны такі бізнес ператварыўся ў сапраўдную вайнушку. Таму што у нас пачыналася ўсё там з звычайных траблаў з суседзямі, якія потым, калі тут мяне знаёмыя таксама адчыняюць месцы, там проста, здаецца, нейкая мафія ў іх, которые паміж сабой не размаўляюць і хвастаюцца, колькі хто зачыніў кафешак, колькі хто там скаргаў напісаў. Гэта таксама такія ёсць. Беларускіх? Не, гэта суседзі, літоўцы. Не, я маю на ўвазе кафе беларусаў. Не, гэта проста ўвогуле. Гэта вот адна такая частка. Суседзі, которые просто не падабаецца. А каму не падабаецца суседства? Каму не падабаецца, да. Увогуле рэстаран, які-небудзь кафешка, ці што не такое шумна, людзі ходзяць, движня, за навошта. А потым іншая штука — гэта вось літвінізм, і пачалі пісаць скаргі на мову, прыходзіла інспекцыя, правяралі, у нас ёсць афіцыянты, якія валодаюць на розным узроўні літоўскай, ёсць адзін беларус, хлопчык, студэнт, які проста, ўсё вывучыў, ён проста суперскі размаўляе, таксама з нуля. Прыходзіла інспекцыя, паглядзелі, зразумелі, сказалі, што рабіць, ўсё нармаз. Потым цяжкасці фінансавыя і невядома, хаця, магчыма, і вядома,
адкуль пачынаюцца скаргі на працоўную інспекцыю, прыходзяць сюды, правяраюць. У нас усе аформленыя. Адзін чалавек, які учора прыйшоў на сумоўе і кажа, я памочнікам на кухню хачу. Прыйдзі заўтра паглядзець, як ці падыходзіць табе, таму што кухня маленькая, мы там это. Окей, ён прыходзіць, у гэты адразу прыходзіць. Ён інспекцыя, ён как бы нічога не ведае, уже першы дзень, уже як што. Усё роўна надо оформлять, усё роўна надо, короче. Нейкі штраф выпісалі, сказалі, што будуць спрабаваць яго паменшыць самі. Вялікі штраф? Абяцалі 1000. Непрыемна. Вентыляцыя. Тут, напрыклад, таксама яшчэ дзіўная штука. Прыходзяць суседзі, кажуць, у нас вентыляцыя, калі працуе, у нас попел сыпецца ў кватэру. Выцяжку так умантавалі, ўсё дрэнна. Мы вызываем вентиляционщиков. Яны прыязджаюць, чысцяць все гэта. Это, как бы, каштуе нормально. Таксама 1000, калі што. Все правяраюць, все робяць, все шыкоўна. Прыходзіць суседка, кажа, а вы не ўключайце, каб яна не грымела. Окей, мы не ўключаем вентыляцыю. Праходзіць месяц-два, і суседзі пішуць скаргу, яна таксама на тое, што пах. Ідзе, пах ад дранікаў. І прыходзіць інспекцыя, вентыляцыя, говорить, каб яна была ўключана заўсёды. Окей, мы вырубаем. Прыходзіць суседка, кажа, што это у мяне грыміць. Я говорю, сорян, вы вызвали, приехали, сказали, каб працавала заўсёды, все там нормально по нормах. Окей, все, перастае прыходзіць. У нас тут 25 сакавіка святкуем, натоўп, людзей шмат. Все, вызову милицию, нельзя шуметь. Камон, мы ж как бы 10 нават няма. Добра, няма, але тады не вызову. Вот. І... Короче, весь час. Да, такая... І апошні час все шмат нейкіх таких скаргаў, менавіта, каб не дамагчыся там справядлівасці ці палепшыць нешта, а просто каб было дрэнна. Это цяжка. Мы пачыналі, разумеючы, што мы як пад павелічальным шклом знаходзімся і намагаліся як усё рабіць па законах, все, што мы ведалі, мы максімальна, конечно, ставілі. А як ты сам ставішся да вось гэтых размоў пра ліцвінізм? Гэта, зразумела, расійскія наратывы, потому што з усімі, з кім размаўляем, з беларусамі, кажуць, гэта глупства, сапраўды. І все разумеюць, што адбываецца зараз ва ўкраіне пра іншыя захопы іншых тэрыторый. Мы ўсе гэта разумеем, не падзяляем і хочам, каб мы суіснавалі разам, побач, але не прэтэндуючы на уласнасць адно аднаго. Колькі каштуе адкрыць рэстаран? Як усе ва інтэрв'ю кажуць, гэта лічба заўсёды расце. І гэта сапраўды так. Нібыта здавалася, што ўсё норм, але шмат таксама было памылак, напэўна, і такая вялікая, цяжкая памылка – гэта адсутнасць нармальнага бухгалтара. І мы шукалі, нібыта знайшлі, які працуе з беларусамі. І вось ён з намі амаль год адпрацаваў. Але мы позна заўважылі праблемы, і цяпер працуе нават некалькі бухгалтараў для таго, каб разгрэсці ўсе тыя проста жахлівыя сітуацыі. Я думаю, што я разумею пазняка, калі кажа, што паўсюль агентура. Ты просто разумееш, што гэта канкрэтнае вредительство вообще было. Так працаваць нельга. Ад яго нас засталося шмат просто штрафаў. Ад таго, як ён вёў справы, у нас мы прымалі іншыя неправільныя рашэнні. І каб зараз просто вярнуць, просто зразумець, што адбывалася весь гэты год, працуе цэлае бухгалтарскае бюро. Прям, просто гэта шмат працы, шмат завалаў і такое. Можна было б сказаць катастрофа просто, але нешта беларусы, здаецца, не ведаюць такога слова. Там змагаемся, трымаемся і боремся.
как говорится. Ты кажучы пра лічбы, это там вось просто на старт пару десяткаў тысяч еўра хопіць, ці гэта там? Я думаю, да. Думаю, без проблем можно и за до 10 тысячаў, ну, гледзячы ад памеру. І што там будзе, да? Калі і ці ёсць нейкае абсталяванне ў тым памяшканні, якое здымаюць. Ці было там якое-небудзь месца з ежай ці з пітвом. Ну, все магчыма, але самае цяжкае, дарэчы, недзе таксама чытаў інтэрв'юшку, як айцішнік купіў кафешку і расчараваўся ў людзях. І ў жыцці. Ну, вот гэта пра тое, што мне здаецца, што кожны чалавек, магчыма, у розным узросце, але павінен паспрабаваць зрабіць сваю справу і паспрабаваць наняць каго-небудзь папрацаваць з людзьмі. Таму што гэта проста, ну, вельмі дзіўныя рэчы адбываюцца, калі сутыкаешся з тым, з чым раней не сутыкаўся. Але я просто памятаю таксама тую гісторыю айцішніка, але ён гаварыў пра месца ў Беларусі. А ў Літве, ці шмат тут бюракратыі, наколькі тут складана у плане камунікацыі з уладамі, дакументацыі? Безумоўна, складана, таму што гэта іншая краіна, іншая мова, і, ну, у гэтым асноўная цяжкасць. Заўсёды лёгка трапіць на ці на прыём, ці патэлефанаваць, ці задаць пытанне, магчыма, гэта ёсць, гэта лёгка. Шмат чаго робіцца праз інтэрнэт, праз e-mailы. Іншая справа, што не заўсёды знойдзеш чалавека, які адзін можа адказаць на ўсе твае пытанні, ці на большасць. То бок шукаем, ну, зноў жа, розныя бухгалтары і пытаемся, вось гэта можна зрабіць? Не, так нельга. Окей, шукаем самі, прыносім, знаходзім, кажам, так вось жа. Так можна. Ну, а вот так можна? Не, так таксама нельга. А вот, ну да, ну калі можна. Ну, так навошта такая работа? Ну, вось. Другая складанасць пра людзей, гэта не пра бюракратыю, а пра персанал. За ўвесь час, калі мы тут працуем, ні адзін літовец не патэлефанаваў. Хаця, ну, заробак сярэдні па Вільні. Ты маеш на ўвазе паспрабаваць працаўладкавацца да вас? Да, просто патэлефанаваць, сказаць, я вот хочу быць афіцыантам. Цяжка знайсці літоўскамоўнага чалавека, таму часцей за ўсё і асноўныя, ну, амаль усе людзі гэта з Беларусі, которые, ну, цяжка ім таксама і з літоўскай мовай, і з унутраным светам, і з псіхалагічным станам. Гэта ўвогуле, мне так падаецца, самая такая галоўная зараз, галоўныя абставіны, з якімі мы павінны прымаць ва ўвагу і з якімі бароцца. Ці не бароцца, а улічваць. Ці ёсць тут нейкі аналаг санстанцыі, як у Беларусі? Тут ёсць правяраючыя всякія службы, якія прыходзяць на першы раз кажуць, як замяніць. То бок і пажарныя ёсць, і ўсё, і санстанцыя, канешне, ёсць, і там і ваду трэба правяраць, усё. Не даюць адразу штрафы, а кажуць, тут па-іншаму, а гэта, ну, на гэта можна не звяртаць увагі. Ось, ну, шчыра кажуць. Моўная камісія вось не толькі пра афіцыянта прыходзіла, і на самым пачатку мы толькі павесілі шыльду. Напэўна, ну, ўвогуле вельмі мала папрацавалі, і прыйшла адразу скарга і патрабаванне, што галоўная мова павінна быць. У нас была лацінка напісана з прагай да волі. Кажуць, ну, гэта не літоўская. Я ўжо не казаў, што, ну, статут падобны на тую мову, што там напісана, статут ВКЛ. Але мы проста знялі тую шыльду і напісалі на двух мовах, і на польскай, і на літоўскай, але перавялі і на іврит, і на ангельскую, і на розных. Я думаю, калі-небудзь забамбіць шмат розных моваў. Ці ўдалося ўжо выйсці ў плюс? Удалося выйсці ў яшчэ большы мінус, таму што, ну, ось, я ж кажу, шмат было невернай інфармацыі, і цяпер, як бы, хваля такая, пік папулярнасці прайшоў на пачатку, калі, ну, хаця б раз трэба зайсці, і вот, ну, шмат, сапраўды, беларусаў было, а
Каб на сталую, ну, тут уже становится цяжка. І растуць кошты, падымаецца аренда, падымаюцца кошты на прадукты, на электраэнергію, ну і все, і зарплаты павінны паднімацца па законах. Падымаецца падатак, ну тут прям сапраўды цяжкая штука, і літоўскія ўвогуле рэстаратары таксама звяртаюцца, там мітынгі былі, кажуць, што гэта, ну, і ўжо зачыняюцца, банкрутуюць рэстарацыі, кажуць, што гэта, ну, сапраўды такое вельмі няправільнае рашэнне. Ось гэта вялікі такі падатак. Часам у ваш бок глядзіце крытыка ад наведнікаў, маўляў, порцыі малыя, доўгае абслугоўванне, там па-расейску афіцыянты, я чула, з кімсьці гаварыў з беларусаў. Як вы на гэта рэагуеце? Кажуць і вялікія, і маленькія порцыі. Гэта сапраўды так. Ёсць людзі, которые, калі ласка, а можна паменей порцыі, бо мы хочам там рознае пакаштаваць. Кажуць, што хочам вялікія порцыі проста прыйсці наесцца. Ну, гэта зразумела. Калі, ну, цяжкае фінансавае становішча, і ты не ў рэстаран проста ідзеш, да, а яшчэ і так падсілкавацца нармальна хочацца. Але, ну, гледзячы па тым, што ёсць побач, гэта нізкія кошты, смачныя порцыі, вялікія даволі. І па-іншаму, ну, так, па-нашаму яно густы, больш звыклы, можа так. Хто з самых вядомых гасцей заходзіў у рэстаран? Заходзіла Наста Рода. Вось. Ну і, мне здаецца, усе, каго вы ведаеце, хто ёсць у Вільні, таму што пасля адной з канферэнцый я чуў на прыступках у нас такую фразу: ну, все, сёння YouTube можна не адчыняць, усіх сёння пабачыла. Сёння тут, все тут. Сапраўды шмат вядомых беларусаў, але тут такая іншая справа. Я калі сюды трапіў у Літву ўвогуле, я пачаў знаёміцца з беларусамі, я разумею, што кожны, з кім я знаёмлюся, гэта чалавек з навінаў. І проста ты і гэты, і проста неверагодна. Таму все беларусы, якія прыклалі свае намаганні да нашай справы 20-го года, все яны героі, вядомыя, малайцы. А цяпер яшчэ вось і добраахвотнікі далучаюцца да гэтага. Калі прыходзяць госці, кажуць: ведаеце, у вас мы ўжо адвыклі ад такога абслугоўвання, бо, ну, як бы, часцей за ўсё афіцыянты проста прыносяць, ставяць, сыходзяць, амаль не размаўляюць. І, ну, такое вельмі даволі халоднае такое абслугоўванне. І калі яны прыходзяць з нашымі, і гэта я заўважаў, што беларусы, которые, а яшчэ тыя, которые прыязджаюць з Беларусі, напрыклад, ці едуць туды, яны вельмі хочуць многа расказаць, проста, ну, такіх простых словаў, падзяліцца сваімі там пачуццямі, ўражаннямі, думкамі. І афіцыянты, бывае, ось сядзіць там некалькі чалавек за сталом, афіцыянтка падыходзіць, пачынае збіраць посуд, падымаецца, а ў гэты момант яе хапаюць і пачынаюць: а вось гэта, а вось то, і яна стаіць так, з падносам. Я разумею, ну, шчыра дзякую нашым супрацоўнікам, таму што гэта, ну, як частка такой псіхалагічнай дапамогі, бо людзі тут і плачуць, і смяюцца, канешне, і сказаць, што мы з вами, мы побач, мы трымаемся, мы разам, мы разумеем, чаму і што вам баліць, мы такія ж. Гэта, ну, гэта нешта большае, чым проста паесці. А ты заўважаў нейкія звычкі беларусаў у, як бы, традыцыях ежы, так? Ёсць тыя, которые прыходзяць заўсёды за кавай, і проста ім абавязкова трэба сюды зайсці. Неважна, там, сядзець ці не сядзець, але зайсці абавязкова трэба. Вось я бачу проста, што гэта як бы такая місія, як бы такі пунктик, магчыма, гэта супер. Ёсць людзі, якія прыходзяць і чытаюць, малююць, і ёсць нават частка, якія прыходзяць з кніжкамі і пачынаюць чытаць. Ёсць людзі, якія прыходзяць, чуюць беларускую мову, прыходзяць з дзецьмі і пачынаюць, і гэта заўважна, калі яны пачынаюць прямо тут размаўляць па-беларуску, такія
блин, можна. Дзеці такія, ну што, я не разумею, што ты кажаш? Як, ты ж беларус, і тут бацькі, пачакай, а гэта. Всё, трэба займацца, будзем вучыць мову, будзем мульцікі глядзець. Раз ім кніжку падсунеш на беларускай мове дзіцячую, ну-ка пагратай, паглядзі. Опа, там зубраці пагоню. Всё малююць, размалёўваюць. Класна. Потым там як-небудзь прамовіся пра каго з вядомых беларусаў на партрэты, якія вісяць. І там бацька ці маці пачынае там што-небудзь расказваць ужо. Дзеці глядзяць па-іншаму, калі гэта бацька расказвае, да? Вось, гэта прыемна. Такія звычкі класныя. Вось. Што для цябе асабіста значыць Каліноўскі? Ох, гэта, канешне, вельмі дзіўна, што ён трапляецца вось так побач са мной у жыцці. Ясінскі – гэта адзін з людзей, который удзельнічаў у папярэднім паўстанні. І тут вуліца Ясінскага ёсць. І на могілках таксама ёсць шмат ясінскіх. Каліноўскі ідзе за ім, і гэта хваля як бы задушнага папярэдняга паўстання. Каліноўскі таксама шмат хто кажа і казаў пра перапахаванне Каліноўскага і пачатак як бы новай хвалі ў Беларусі. Батальён полк Каліноўскага – гэта нашы... Яны пачалі бараніць нашу годнасць, слова беларусы перастала быць. Каму было сорамна за тое, што з Беларусі ўсё гэта пайшло, і хоць Беларусь як бы так бы не ўдзельнічае, але ўдзельнічае, да, то вось каліноўцы крывёю змагаюцца і за нас таксама. Каліноўскі быў тут, мы шукалі сваё месца і пачулі яго прозвішча. І ну, вось гэта шмат таго ўсё. І яшчэ адна акалічнасць была, калі на самым пачатку, восенню 21-га, здаецца, мяне бралі інтэрв'ю і прапанавалі, кажуць, а давай мы здымем і цябе, і як бы ты будзеш у вобразе Каліноўскага. Як бы і тут такая, ну там караценькі просто так для мастацкасці, нібыта. Але ўсё роўна гэта таксама такое яшчэ адно спалучэнне, перакрыжаванне. Таму так, вельмі хвалююча, вельмі цікава, вельмі натхняльна. Калі знаёмішся з гісторыяй гэтых людзей, калі разумееш, якія яны былі маладыя, якія гарачыя, якія шчырыя, тое, што чытаеш, ну, прям разумееш, што не варта апускаць рукі і рухацца далей. Прям, ну, моц. Раскажы, што гэта за валун? Так, тут жа ж гісторыя вялікая гэтага месца, да? І калі вось мы з уладальнікам памяшкання спусціліся ўніз, ён вось расказваў, што на гэта месца ўвогуле так цыклічна спачатку капішча было паганскае, на якім вось гэтыя валуны стаялі, і калі прыйшлі капішча раскідваць, пабудавалі там царкву, а мясцовыя жыхары гэтыя валуны пацягалі сабе у панадворкі, у сутарэнні, у склепы. І вось зараз на Латаку там інтэрнат стаіць, а там былі маленькія домікі, і прыходзіў сюды ў карчму дзядуля, яму там за 80, ён працаваў у мэрыі у той час, калі даставалі гэтыя валуны з дамоў жыхароў. І ён, і вось адзін валун тут, у карчме, другі валун на плошчы Рагуціса. Гэта Рагуціс, гэта бог піва, таму як бы ўсё так слушна трапляе, да. Вось, калі адчынілі, таксама туды там насіў півас. Такое. Вось. І, ну, тут адбітак нібыта ад капыта быка і магутная моцная энергія паганская, якая абараняе, мы спадзяемся, нашу карчму і ўсіх наведвальнікаў. Твоё асноўнае месца працы – гэта прыватная школа Стэмбридж. Раскажы пра свае задачы там. Я памочнік настаўніка. Ёсць шмат як бы не
вучэбных прадметаў, то бок гэта не урокі, гэта нешта іншае. Ёсць такі фармат, ён называецца как погружэнне, і там школа падзелена на две часткі, малодшая і сярэдняя. І вось кожная частка там на дзень, яна пагружаецца раз на месяц, 2 разы на месяц у одну тэму якую-небудзь. Напрыклад? Карты 25 сакавіка, мода, лічбы, измерения, что заўгодна можа быць. Археалогія, вікінгі, зараз вось дзеці самі прапануюць, цяпер ужо. І там з розных бакоў на одну і тую ж тэму глядзім, заняткі ўсё роўна пра тэму, але такія цікавыя, групы перамешваюцца, класы перамешваюцца паміж сабою, і гэта такая класная, цікавая вельмі праца. Ёсць исследовательские челленджи, ёсць хакатоны, ёсць тедексы, шмат фарматаў, якія не урокавыя. Да? Всё гэта я дапамагаю рабіць. Таксама заўсёды на падхваце, калі забаляваюць настаўнікі ці якія-небудзь траблы з вучнямі, бо зараз вельмі складана з дзецям таксама. Больш пільная ўвага, больш такая забота, бяспека. Гэта самыя асноўныя такія рэчы, якія, на мой погляд, павінна школа зараз дзецям прадастаўляць. І тады будзе нейкі там вынік ужо на навучанне. Чым адрозніваецца навучанне ў прыватнай школе і дзяржаўнай? Я вучыўся ў ліцэі, мне вельмі там падабалася. І, па-першае, гэта, канешне, ці то мне пашчасціла на выкладчыкаў. Я думаю, так. І людзі былі цудоўныя, сапраўды, вакол мяне. У прыватнай школе дзяцей менш, настаўнікаў больш, больш часу на кожнага вучня. Розныя вучні ідуць з рознай хуткасцю. Ёсць там приколюха такая: ой, можно ему не давать дополнительное задание. Потому что кому-небудзь ён ідзе хутчэй, яму дадаюць дадатковые, і астатнія такі: давайте і нам уже. Гэта такая ўзаемадапамога. Да, здаровая, прикольна, это класна. І таксама ёсць яшчэ магчымасць уплываць на ход навучання, тое, што мы там робім, як мы гэта робім. Ёсць шмат свабоды дзецям і прапаноў для ініцыятыў. І таму, як толькі з'яўляецца якая-небудзь цікавая ініцыятыва, мы такі: давай, чым табе дапамагчы? І намагаемся, каб яна падтрымалася. Канешне, зараз у нас самы старэйшы гэта 7 клас, таму самая такая цікавая штука можа быць у старэйшых класах, канешне. Зараз яны не вельмі дарослыя, але кое-што могуць. І вось вельмі заўважныя дзеці, якія не прыйшлі з іншых школ, а ці то навучаліся ў падобных, ці то проста са стэм спачатку. Яны проста па-іншаму паводзяць сябе. Яны больш свабодныя, больш адкрытыя, яны лёгка камунікуюць, яны хутка перастрайваюцца. Але самае цяжкае зараз гэта, на мой погляд, першы клас, таму што самае незразумелае для іх. Шмат перажыванняў, яны не могуць яшчэ асэнсаваць, што адбываецца. Яны гэта прамаўляюць такімі вобразамі, у гульнях, у нейкіх жартах нібыта, але ты разумееш, што ўсё ж такі інфаполе яно існуе, яно цяжкое, яно не толькі для бацькоў, але для дзяцей таксама. І стварыць, я ж кажу, бяспечную атмасферу, каб яны раскрываліся, а не баяліся. У нас сёння я замяняў фізічную культуру, і дзяўчынка вельмі ціха, вельмі спакойная, яна рухаецца вельмі павольна так. Раней я іх замяняў, і на фізуры яна таксама такім чынам сябе паводзіла. А тут бах, раскрываецца, побежала, у баскет мы гуляем. Я гляжу, просто не пазнаю яе. Я просто, мы там
попляскали у канцу далоні, это просто супер было. Вось. Ну і такі маленькія гераічныя такі подвиги. Для кожнага чалавека ён можа быць розны, і калі добры настаўнік, ён можа гэта заўважаць і как бы пражэктар туды. Глядзі, які ты маладзец. Дакладна. Глядзі, а ён там маладзец. Малайца. А давай яго пахвалім там, давай. І ўвесь першы клас ідзе там, паштоўкі намалявалі, і там прэзідэнта выбралі нашу ў школе. І дзяўчынку, дарэчы. І яны пашлі паштоўкі вручаць. Дзякуй, віншуем, все. Хаця з іх класа таксама былі людзі, якія кандыдатамі там ішлі. А прэзідэнт школы з якога класа? З 5-га. Окей. А галасаванне было усеагульнае, школьнае па ўсіх класах? Да, это бомба-ракета. Все, кабінкі, можна фотаграфаваць, калі што. Да, хочаш ты зайдзі ты там, да, за шырмачку, там, дзе ніхто не ўбачыць. Хочаш тут, адразу тут пры ўсіх, як заўгодна. Ёсць спіс, ёсць подпіс. Ну, і малодшыя, а што делать? Подпіс. Я на пачатку казаў подпіс, а потым зразумеў, знак які-небудзь пастаў. Сяртэчка, коцік там. Вось, потым гэта ўсё падлічвалася. Онлайн здаравеннае табло, тэлевізор. Усе збіраюцца ў сталоўцы, і яны слупкі пачынаюць. Давай! Заходзьце на Інстаграм, там просто там. А колькі было кандыдатаў? Ну, я думаю, так вот, чалавек 8. Дакладна не памятаю, можна паглядзець. А што выходзіць у абавязкі прэзідэнткі? Праяўляць ініцыятыву, сабіраць каманду і даводзіць да рэалізацыі ідэі. І таксама гэта кантакт такі прамы з кіраўніцтвам, з адміністрацыяй школы. Ну, чалавек запроста ўваходзіць ва ўсе кабінеты ў школе. А у вас дзеці толькі беларусаў? Не толькі беларусы, пераважна беларусы. Але ёсць і украінцы, і нават расіяне, і там азербайджанцы былі, ну, розныя. Якая мова навучання? Мова навучання, таму што з розных краін, і тут лягчэй было адчыніць руская мова, але зараз пераходзім на кембриджскую сістэму. Спачатку першы білінгвальны клас будзе і на ангельскай, і на рускай мове, а потым пераходзіць на англійскае навучанне. Як арганізаваная сістэма ацэнкі навучання? Неяк па-дзіўнаму. Іншыя вучні не ведаюць тваіх адзнак, бо ты іх можаш не паказваць нікому, не расказваць. Вучняў не абмяркоўваць пры іншых. Пахваліць можна. Гэта супер, гэта наадварот класна. Калі ты бачыш поспех, асабісты поспех, не на фоне класа, а свой, ну, я учора быў такі, а сёння такі. Гэта поспех. Гэта абавязкова трэба паказваць, гэта адзнака галоўная. Не столь істотна, якімі канкрэтна ведамі авалодае чалавек, чым тое, што ён можа ўваходзіць у новыя абставіны, знаходзіць знаёмае то, што яму вядома, знаходзіць тое, што невядома, як гэта спалучаць і прыдумваць, задаваць сабе пытанні, прыдумаць адказы на гэтае пытанне. Калі атрымоўваецца, гэта ўсё там становіцца прасцей. А далей ужо індывідуальна. Ага, табе не хапае упэўненасці, давай-ка мы дапаможам. Табе не хапае, ты там баішся паказацца смешным. Окей, давай з гэтым табе дапаможам. І настаўнікі часта збіраюцца, абмяркоўваюць, што ды як падыход. Это прям класна. Як арганізаванае харчаванне? Класна, кормяць, разлічваюць калорыі, вітаміны. Ёсць дастаўка ежы, ты можаш з сабойку браць, шмат хто так і робіць дзяцей. Ці аплачваеш харчаванне ў школе. Гэта асобная фірма, якая гэтым займаецца, яна спецыялізуецца на дзіцячым для школ харчаванні, там все падлічана, по минимуму цукру, агульная столовка. Все подходит, мне вот это, а вот это не надо, а мне вот только это, а этого можно побольше. Можно я яблочек просто наберу. Такое. Жменю морквы и ходить хрумкаюць моркву. Яшчэ хлеб. Ці прынята тут дарыць настаўнікам падарункі на нейкія святы? У нас настаўнікі беларусы і украінцы пераважна. Традыцыі
ёсць, але настолькі зараз гэта не галоўнае, настолькі мы... Ну, і ў Стэмбриджы сапраўды мне вельмі падабаецца то, што няма... это надо, потому что надо. А навошта? Заўсёды знойдзецца чалавек, які скажа, пачакайце, я думаю, што вось так і так, а тут не трэба. Это супер просто. Любое рашэнне мы паглядзім на яго з крытычнага пункту гледжання. Это класна. І ты заўсёды можаш прыўносіць туды што-небудзь новае. Это тоже суперскі. А падарункі, напэўна, дораць калі-некалі. Гэта асабістае жаданне, як заўгодна. Дзеці адзначаюць дні народзінаў у класах. І нібыта вельмі такая маленькая, што яны ўжо ўсё перадарылі аднаму. І у нас там ярмаркі устраиваюцца такія кірмашы. Па свабоднаму абмену ты прыносіш цацкі, лялькі, кніжкі, якія-небудзь штукі, якія табе не патрэбны, ці наадварот, яны былі ценныя, і ты не хочаш іх выкінуць, а хочаш, каб яны атрымалі іншае жыццё. І гэта таксама двіж па ўсёй школе, і ўсе глядзі, якой у мяне мішка. Это, таксама прыемна. Твой сын таксама ходзіць у стэмбриджскую школу? Так. Як яму? Класна. Я перыядычна делаю чек. Ты шчаслівы? Шчаслівы. Нет, яму падабаецца, ён раскрываецца, я бачу, што калі ў нас узнікаюць нейкія там цяжкасці ці пытанні, я просто у секунду магу заўважыць гэта. Не трэба там мне праз 2 месяцы ты мой сын, я не ведаў, што ты такі, ты што? Адкрыцця такога, я спадзяюся, моцнага такога дзіўнага нічога не будзе, але калі нешта здараецца, можна адразу так падправіць і паразмаўляць. Прямо момант, гэта мне ценна. І яму свабодна падабаецца. Прям все супер. Колькі каштуе навучанне? Недзе 6-7 тысячаў на год, у залежнасці ад класа. 1000 евро? Да, і супрацоўнікам зніжка там ёсць. Увогуле, дарэчы, таксама трэба сказаць, мы з сынам ехалі, і ён нам пытаўся, якія ёсць умовы ў настаўнікаў. І я яму расказваю, як кіраўніцтва школы клапоціцца не толькі пра вучняў, але і пра настаўнікаў. У нас бясплатнае харчаванне, дастаўка на аўтобусе па маршруту, ты можаш падсесці таксама бясплатна. І для цябе заўсёды кіраўніцтва пойдзе на сустрач. У мяне былі рэпетыцыі на месяц, я з'язджаў у Брытанію, і я дамаўляўся з дырэктарам, і мяне адпускалі, і потым гастролі былі, і в Австралію лёталі, ў Парыж. І все, окей, все, мы разумеем, давай. Толькі давай, тут нормально, хай будзе. І калі там са здароўем цяжкасці, таксама кажуць, все, разумеем, давай, вяртайся, мы цябе чакаем. Это прям, адчуваеш, што ты з тымі людзьмі, з якімі думаеш пра адно, у адзін бок. Для вас агульныя каштоўнасці важныя, і эмацыйна, псіхалагічна вельмі... Дарэчы, вось у мяне, я на пачатку гляну, што гэта тут, а гэта мне сёння. Бірузовая картка, гэта выпісваюць за нейкія штукі, якія не па вучобе ты робіш. Пастаянна вучні пытаюцца, які там спісак, за што вам даюць бірузовыя картачкі, але это па жаданню настаўніка. То бок, калі ты хочаш сказаць, што я бачу, што гэта класная штука, якую ты зрабіў, там, не ведаю, прыбраў стол за сабой, стол пасля снедання, ці дапамог сябру, ці там прынёс новую кніжку і прачытаў усяму класу. Што-небудзь, табе цікавае і карыснае для астатніх, магчыма, ці толькі для сябе. І мяне сёння таксама ёсць. Зачитай. Да, за возможность для первоклассников побыть с другими крутыми взрослыми. Съезжала классная и попросила меня заменять. Такая вот... там просто... Ой. Гэта натхняе, як дзіўна, просто, паперка, але...
Дарэчы, гэта таксама, мне здаецца, пра вот такую зваротную сувязь, пра перапіску з палітзняволенымі і цяпер з добраахвотнікамі. У нас у карчме тут учора была такое мерапрыемства. Александр Кусь знаёміў са сваімі пабрацімамі, расказваў пра іх, і мы пісалі тут, хто прыйшоў, хто хацеў. Мы пісалі лісты на перадавую са словамі падтрымкі, падзякі. Вось, і гэта сапраўды класная штука. Я думаю, трэба працягваць. Таму, калі вы глядзіце і вы тут, у Вільні, праязджаеце, калі ласка, заходзьце ў карчму і пакідайце свой ліст. Вось Александр Кусь кажа, што ён спрабаваў даведацца на пошту, і недзе каля 15 еўра каштуе даслаць ліст ва ўкраіну зараз. Ну, то бок гэта шмат. І ён кажа, што давайце мы прыдумаем такую схему. І яны друкуюць канверты, пакідаюць у нас у карчме, і чалавек можа прыйсці, прынесці ліст, укласці ў канверт, падпісаць каму, з якога падраздзялення, ці гэта проста будзе ананімны добраахвотнік які-небудзь беларускі. І ўжо Александр будзе перадаваць гэтыя лісты, а потым, магчыма, хто-небудзь будзе адказваць нам. Да чаго? Вось да гэтага, да? Маленькі кавалчык паперкі, які такі прыемны. Расказваў такую цікавую гісторыю, што у іх там ёсць такі дарослы мужик, такі суровы, ўсё. І калі яму прыйшоў ліст, ён усіх сабраў, так, і зачытаў. Палітінфармацыя, глядзіце, як нас падтрымліваюць. Гэта прям суперскі. І калі там палітзняволеным зараз все меней лістоў даходзіць, да, то давайте не забывацца і пра нашых добраахвотнікаў. Гэта цяпер гэта можна, з-за мяжы гэта магчыма, а цяпер, дзякуючы Кусю, яшчэ і проста гэта зрабіць. Зараз у Беларусі пазакрывалі практычна ўсе прыватныя школы. Як ты лічыш, ці варта, каб іх было больш? Можа быць, варта нейкія нават прыватызаваць? Так, прыватныя школы вельмі карысныя, таму што, перш за ўсё, часцей за ўсё іх адкрываюць бацькі для сваіх дзяцей. Яны незадаволеныя і не бачаць, варыянтаў для свайго дзіцяці, так, каб падыходзіла, як я хачу. Тады яны робяць на свой густ. Калі табе падабаецца то, што іх погляд, калі ласка, таксама давайте паспрабуйце. Школ, калі іх шмат становіцца, яны могуць адно з адным супрацоўнічаць, абменьвацца, і гэта прям таксама супер. Гэта дадатковы рост, калі у нас маленечкія калектывы, і мы вот так вот іх паказваем друг другу. Гляньце, а ты там прыватная, а што з імі? А з імі вось так. І, калі гэта вялікая школа, гэта складаней, а калі вось мы аднаго ведаем, настаўнікаў па імёнах называць. Едзем у аўтобусе, і дзеці такія. Настаўнікаў называюць, напрыклад, Наталья, или там Илья. Ольга, да, Мария. И они говорят, знаешь, я что слышал, чего? Как учителя друг друга называют, как Оля, Маша. Ты представляешь, Оля и Маша. Ось. Нават яны, напэўна, не ведаюць про эти імёны па бацьку. Да. Чаму ты прамяняў тэатр на працу з дзецьмі? Вось, гэта было, мне пашчасціла, з Рады культуры мы рабілі з Лёшай Сапрыкінам, амаль удваіх зрабілі тут тыдзень беларускай культуры. І гэта таксама такой уздым быў, што магчыма. Спектаклі, інсталяцыя на Лукішскай плошчы, на вялікім экране транслюецца «Кураж», і просто это было супер. Вось. І на такім прапанову тэатры я разумею, што я не магу, не хачу, нават была адна рэпетыцыя, на якой я все зразумеў канчаткова, што гэта не зараз дакладна. Потым, калі я пачуў пра тое, што Стэмбридж шукае выкладчыкаў, я прыйшоў на сумову, сказаў, вось я такі, магу тое, калі буду карысны, наця. Вось. Нядаўна таксама згадаў, вельмі цікава, што я прыкідываў на сябе, прымяраў настаўніцтва і думаў, напэўна, куды я зараз акцёр, як я што кіну, куды ісці, кім працаваць, якім настаўнікам чаго.
Ну, такое было дзіўна, але ну, нібыта хацелася все роўна. Хацелася з дзецьмі, хацелася узгадаць сябе ў іх узросце і падабраць тыя словы, якія ну, яны зразумеюць лепш. Бо нібыта мне ў дзяцінстве все было проста. Ну вось так вот зрабі. Ну навошта? Нет. Прасцей падыдзі да чалавека. На роўных давай з ім. З любоўю. Вот. А аднойчы яшчэ была такая гісторыя. На моры мы знаёміліся там, і пытаюцца, кім хто працуе, а мы акцёры. Ну і мы такія, ну не будзем гаварыць, што мы акцёры. Типа, угадайце хто-небудзь. І вот, ну там можна было прыдумваць сабе працу, якую-небудзь прафесію. І там сказалі, што я настаўнік геаграфіі, хутчэй за ўсё. Такая была адна з версій. Я такой, чаму? Чаму настаўнік увогуле? Ну як? Ну, а вось лёс склаўся так, што хрусці папалам. Чаму цябе навучыла праца з дзецьмі? З дзецьмі я ж працаваў у Беларусі на такіх, ну, стала ў школе кожны дзень, такога не было. Я заўважыў, што яны яшчэ больш розныя, чым мне здавалася дагэтуль. Ад узросту вельмі шмат чаго залежыць. І нават вот па паўгады чалавек можа моцна мяняцца. І калі бачыш шлях, гэта ну, проста такое... Ну, не ведаю, з чым параўнаць, не буду зараз шукаць аналогію, але ну, гэта вельмі прыемна, калі ты памятаеш чалавека, які ён быў на пачатку, і памятаеш тыя траблы, якія ён табе прынёс з гэтым всем, з чым трэба было працаваць, і памятаеш кожную прыступачку, якую ён пераадолеў, і разумееш, што вось цяпер гэта ну, проста іншы чалавек. І цяпер, некалькі год прайшло, але гэтыя рухі ўжо заўважныя. Это, ну, ёсць проста неверагодныя гісторыі. Калі там, ну, зусім цяжка было чалавеку там з сабой спраўляцца з абставінамі, бо ён з іншай школы прыйшоў, там і булінг, і ну, там проста па-іншаму ўсё было. І дзеці прыходзяць, проста не разумеючы, што аказваецца, можна і так, аказваецца, можна і праз любоў, праз павагу да аднаго, і гэта працуе. Праз свабоду можна. Адна са школ украінскіх, да нас прыходзяць пастаянна там спікеры ці якія-небудзь майстар-класы для дарослых. І прыйшоў адзін мужчына, які расказваў пра украінскую школу, прыватную таксама. Яны там адпускаюць дзяцей. У них спачатку была такая версія адпусціць 10 клас, той, які з самага першага у іх быў. То бок гэта першы набор, і вось яны іх вырасцілі до 10 класа, яны іх адпускаюць, кажуць, цяпер хадзіце ў школу, калі хочаце. Расказвае, што яны так пабегалі пару тыдняў, як дзікія кабаны, свабода! Пабегалі, а потым пачалі прыходзіць і пачалі задаваць пытанні, которые іх сапраўды цікавяць, а гэта не ну, дурасці нейкія. Гэта сур'ёзныя у гэтым узросце пытанні ставяцца. Яны там пра бізнес пытаюцца, да іх бізнес-аналітыка привезлі, расказалі, яны папрацавалі, зрабілі свой праект, знайшлі інвестыцыі, адкрылі невялічкую кафешачку каля школы, і все там працуе толькі вучнямі. Потым яны яшчэ што-небудзь там сказалі, а нам вот это надо. Шукаюць эксперта, там, хочешь биологии, давайте туды. Ну, и вот, коли, ну, это внутренняя свобода, которая, ну, не до бешенства приводит, а до осознанности и такого, ну, разумения, чего я хочу сапраўды. И гэта я заўважыў у некаторых беларусах, якія пераехалі сюды, кажуць, што я за жыццё жыў да гэтага. Я вось, ну, не хацеў гэтага. Я хачу іншага. І я хачу паспрабаваць іншага. Это прям, ну, супер, калі гэта заўважаеш. Вось, это класна. І, ну, і гатоўнасць да пераменаў, гатоўнасць да цяжкай працы, да нязвыклай, да новай, тому што перавучвацца гэта шмат каму няпроста. У вас таксама вучыцца пераважна, я думаю, на 100%, у прынцыпе, дзеці эмігрантаў. Ёсць тут нейкая спецыфіка? Так, ёсць. Ёсць спецыфіка таго, што гэта беларускія дзеці, некаторыя бачылі гвалт з боку сілавікоў,
Ёсць украінскія дзеці, якія бачылі і чулі вайну. Ёсць дзеці, у якіх бацькі на фронте. Ёсць дзеці, у якіх родныя загінулі. І шмат дзяцей, я думаю, проста гледзячы на ввогуле акружэнне, разумееш, што шмат у каго праблемы ў стасунках у дарослых. І, канешне, гэта не можа не адбівацца на дзецях. Дарослыя самі, мы з цяжкасцю спраўляемся з гэтым валам абставінаў. Калі не называць гэта праблемамі, а прыгодамі, то будзе, канешне, весялей, але на прыгоды таксама трэба сілы. І для дзяцей гэта можа быць такім істотным выпрабаваннем. Прыняцце, размовы, гатоўнасць выслухаць у любы момант. Это такой, просто база такая асноўная, што трэба. Як размаўляць? Мне яшчэ, дарэчы, узгадваючы гэтую настаўніцу першакласную, рэфлексія ў канцы кожнага тыдня у пятніцу на 1,5 гадзіны усе па класах размаўляюць, пра што прайшоў тыдзень, і яна мне дасылае, просіць замяніць, і дасылае мне пытанні, якія яна задае ў першым класе. Можна в кругу, можна за столами. То есть это еще есть разные зоны. Мы можем сидеть на коврике, там мягко размовлять, по-разному. 4 пытания. Первое. О чем была твоя неделя? 2-3 слова. То есть это прям слово. Что из обсуждаемого на уроках, утренних кругах, каждое утро они входят, несколько слов про как ты пришел, с чем пришел. Что из обсуждаемого на уроках, переменах тебе запомнилось, и ты взял с собой в жизнь. В 1 классе тебе нужно об этом подумать. Понятно, что это может быть котики, которые бегали. Но ты думаешь об этом. Ты задаешь себе вопрос, что я с этой недели возьму себе в жизнь. Хочется ли чем-то поделиться с одноклассником или взрослым? Можно вслух, а можно написать записку в коробочку. Есть коробочка, как-то там, моей классной. Я хотел бы, чтобы обо мне знали. И можно анонимно туда забрасывать, а можно в открытую. И 4. Есть ли истории недели, которых можно было избежать, не попасть в них? Или каждая история важна для понимания, осознания жизни, понимания чего-то важного для себя? Камон. 1 клас. І яны адказваюць на гэта пытанне. І яны падтрымліваюць размову. І сапраўды ёсць нейкія нечаканыя рэчы, якія ты не чакаеш сапраўды пачуць ад дзіцёнка. І гэтым натхняешся, разумееш, што все магчыма на высокім, просто неверагодным узроўні, на просто касмічным нейкім, да? Але, все роўна гэта цяжка, канешне, я бачу. У прыватных школах больш клапоцяцца пра настаўнікаў, і таму яны не забеганыя, замыленыя часта, якія ёсць настаўнікі ў звычайных школах. У мяне мама настаўніца. Я цягаў гэтыя партфелі са сшыткамі, гэта просто жах. І мама казала, толькі не настаўнікам, Ілля, толькі не настаўнікам. Просто там валакіты, бумагі, педсаветы. Калі-некалі за кубачкам кавы настаўніцы расказваюць пра іх вопыт працы ў звычайных школах. Это ж дзікунства. І таму цяпер, калі як ты, як справы, на табе бірзовую картку, дзякуй табе за гэта. Ты такой, все добра, жыццё прекрасна. Дранікі з мукой ці без? Без. Прынцыпова? Я так люблю. Але, класна, што вы можаце прыходзіць і спрабаваць, як вы звыклі, ці вам больш падабаецца. Радзіва прудок Горвата ці ціхары Філіпенкі? Ой, радзіва Горвата, канешне, адназначна, потому што гэта пра большае. Там шмат чаго ёсць у гэтых простых замалёўках. Все-таки Філіпенкі гэта пра канкрэтную падзею. Яна важная, але радзіва прадок, такое асабістае, унутры, сваё, роднае. Так, цёплае. Пінігін ці Халезін? Халезін. Чаму? Таму што гэта іншыя проста да нават тэмы, якія падымаюцца. То бок, Халезін гэта зараз сучаснае, вострае, вельмі такое
балючая таксама. Пінігін, канешне, гэта акадэмічны тэатр, але, ну, таксама своеасаблівы. Халезін гэта не толькі рэжысёр, гэта атмасфера тая свабоднага тэатра. Вот, ну, для мяне так. Тое, што я паспеў заўважыць і адчуць. Найлепшы беларускі рэжысёр для цябе? Карнях. Топ-3 беларускія акцёры? Ой, ну гэта складана. Ну як выдзяляць? Давайте назову Андрэя Новіка і Сергея Здаранкова, якія атрымалі ўзнагароды. Каго б ты сыграў у спектаклі пра 20-й год? Лукашэнку, Карпянкова ці Ярмошына? Не ведаю, зараз мне вельмі гідка і брыдка, але калі гэта, ну, як гэта будзе, таму трэба паглядзець і пачытаць. Ціхановская, Латушка ці Пракоп'еў? Ціхановская, Латушка ці Пракоп'еў. Ну, гэта розныя людзі, і яны класна, што гэта такі выбар ввогуле трох розных людзей, якія мне падаецца, пра рознае. І кожны чалавек можна ўбачыць, чым ён можа натхніць мяне, а другі не. І вось, калі атрымоўваецца ад кожнага браць тое, што мне падаецца важным, то вось я стану мацнейшы. Опенгеймер з Кіліаном Мёрфі ці Небаракі, Poor Things з Еммай Стоун? Не глядзеў ні тое, ні другое. Сур'ёзна? А ты не глядзіш прынцыпова оскаровскія фільмы? Я вось апошнім часам я глядзеў толькі «Дзюну» першую, але глядзеў я 3 разы запар. Адзін раз паглядзеў, пасядзеў, запусціў яшчэ разок, паглядзеў, пахадзіў. Праз некалькі дзён яшчэ раз. Вось гэта трапіла ў мяне, чакаю з вольнага часу натхнення, каб паглядзець вторую. Ёсць стэрэатып, што акцёры казановы і бабнікі. Гэта правда? Я ж не ведаю ўсіх акцёраў. Ёсць розныя акцёры, ёсць розныя і акцёры, і актрысы, і столяры, і настаўнікі, і аператары, і журналісты таксама. Яшчэ адзін стэрэатып, што акцёры выпівохі і такія тусовачныя людзі. Да. Гэта правда? Магчыма, это часцей. Але, ну вось, 3 гады я не ўжываю алкаголь і вельмі інтравертыўны стаў. Просто гэта, я так аналізую, я разумею, што гэта просто 2 розных чалавекі. Той, што жыў у Беларусі, той, што зараз тут. Якія ёсць прыёмы, каб запомніць шмат старонак тэксту? Прыпусціць пра сябе, прысвоіць іх. Мы ж зараз не задумваемся, што казаць, таму і там можна не задумвацца. А ў п'есах гэта як бы слова ў слово павінна быць сказана, ці ты можаш вольны пераказ рабіць? Залежыць ад рэжысёра. Якія ўвогуле былі кур'ёзы, можа быць, падчас працы акцёрам? Акцёры ж там любяць друг друга падкалоць, падраскалваць. І у нас быў «Любоў людзей» спектакль. Аня Семеняка, Людка, кажется, яе звалі, грае галоўную гераіню. І я муж, якога яна забіла. І прыходзіць ён як прывід. Яна выходзіць на сцэну на самом у пачатку сцэны з тазікам для там нейкія пялёнкі, так все такое. Потым з'яўляюся я трупам, і такой ідзе як бы маналог у яе, нібыта ў яе галаве. А нешта такі настрой быў вясёленькі. Была шакаладка, і я так взяў, адламаў маленькі кавалачак, схаваў тады у штанішкі дзіцячыя і туды кінуў. Вось. Яна выходзіць, стаіць так з этой, я на вушка: «Стирай тщательнее». Она выходзіць, і она кажа, потым яна расказвала, што ж, навошта, што она сказала, не разумею. Она ж настроена ўжо, ўсё. Она кажа, такая галова прутавая, і першае, што я бачу, гэта, я разумею, што гэта шакаладка, і ад гэтага яшчэ смешней становіцца. Я, говорит, все спрятала, так, не думаць, не глядзець туды, не глядзець. Далей, такая цікавая штука была. А ў РТБД была канкурэнцыя з Купалаўскім? Не. Мы зусім іншыя. Не было. Нам падабалася то, як мы робім, што мы робім. Ім цяжка ў той залі працаваць, насамрэч. Там же ж, спецыфічная акустыка, спецыфічная рассадка, і крыху іншае спецыфічнае існаванне на пляцоўцы.
Менавіта ў У купалаўскім. Купалаўскім, так. Ну, і у нас таксама спецыфічна. У нас, как бы, колькі там, 9 радоў увогуле. Ну, як гэта, мала. Але вот так вот шырока, і вот так вот на носе сядзіш. Все бачна. І тое, што розныя маладыя, нібыта, рэжысёры прыходзілі, Яўген Карнях, малады беларускі рэжысёр. 40 год яму зараз, да, ці колькі. Каця Аверкова, маладая беларуская рэжысёрка. Ну, то бок у іх не было шмат пастановаў, хаця просто, ну, супер таленавіты. Александр Марченко таксама ў РТБД пачынаў. А ты ўжо згадаў пра Карняга, раскажы, у чым феномен яго? Тому што зараз на ягоныя спектаклі проста змятаюць квіткі все. Калі працуеш з ім, вось ты адчуваеш, што ты саўдзельнік, сааўтар, ты поўнасцю як бы пішаш гэтае палатно спектаклю, гэта эстэтычна. Ну і тое, што спектаклі яго можна і хочацца пераглядаць па некалькі разоў. Гэта таксама круто, калі ты прыйшоў на спектакль такой, ага, адзін раз паглядзеў, все зразумел, яшчэ раз не пайду. Хаця ён класны. Гэта адно. А калі ты разумееш, што я адзін раз паглядзеў, потым мне кажуць, слухай, з першага раза не яно. Прыходзіш яшчэ разок, і пра бетон так шмат хто казаў, што мяне з другога раза толькі пачала разумець, а трэці вось зайшло. Яно маё. І потым пачалося там, а колькі ты глядзеў разу, а колькі я, і там у каментарах, у суполках беларускіх, у РТБДшных, там таксама. А я 5, а я 8. А я светавік, а я глядзеў усё. Ну, такое. Раскажы таксама пра Сігова, які ён, як акцёр, як дырэктар РТБД. Побач з ім заўсёды было і ёсць, я думаю. Цёпла, упэўнена, спакойна. Калі нешта ляціць, на спектаклі нешта забываецца, што-небудзь, якія-небудзь накладкі. Калі з Сігом, все без праблем выкруцімся. Гэта былі сапраўды такія шчаслівыя гады, таму што быў дырэктар Сігоў, быў новы мастацкі кіраўнік Александр Гарцуеў, і гэта такое, ох, зараз мы паляцім. Як сказаў Сігоў, дарэчы, на першым банкеце, калі мы пачыналі той сезон, ну, а зараз з усей гэтай бандуры мы спробуем зляцець. Ось. Гэта было класна. Гэта было вельмі па-дамашняму, вельмі адказна, то бок чалавек прафесійны, гэта не летуценнік, гэта чалавек слова, чалавек справы. Прычым ён свабодны, ён кажа, што думае. Это просто, конечно, падкупала. Ось. Ну і дзяўчаты ўсе, канешне, там у зале просто чутно было, калі выходзіць Сігоў, і там это клас. Як ты ставішся да цяперашняга мастацкага кіраўніка Купалаўскага Вольгі Нефёдавай? Я з ёй ніколі не працаваў. Ну, ты ж назіраў яе? Я назіраў яе на адкрыцці магазіна. Алкагольнага? Так, у красовачках. На слізлівай рэчы з Лукашэначкай. Вось. І нічога добрага пра яе сказаць я не магу. Як ты думаеш, што гэта значыць для Купалаўскага? Ну, гэта не купалаўскі тэатр, гэта акупацыя невядома кім. Ось. Нават тое, што прамаўлялі акцёры, якія пазаставаліся ў Купалаўскім, некаторыя з іх давалі проста, ну, нейкі незразумелы інтэрв'ю, просто дзіч, как говорится. Ці ёсць хтосьці з акцёраў, рэжысёраў, кім ты асабіста расчараваўся пасля падзей 20-го? Здымаўся я з адным акцёрам з рускага тэатра. Нават руку яму ціснуў, нешта мы размаўлялі, дамаўляліся разам там патусіць на веліках, пакатацца, все такое. А потым дзе-то гэта мой жнівень ці там верасень, нейкі канцэрт амонаўскі, і ён вядучы, я такой 20-го года? Ага. Цяпер там у депутаты пайшоў. Пазор тебе. Гэта акцёр драмтэатра Горкага Чарнецкі, так? Ну, нешта так падобна, да. А як ты думаеш, навошта яму ўвогуле было ісці ў дэпутаты? Навошта гэта яму? Ну, значыцца, не таленавіты. І вось і ўсё. Унутры, значыць, пустата, абалонка здаравенная, а ўнутры чалавечак аказаўся з гнільцой. Ну, все, значит, до свидания.
Але да 20-го ён быў абсолютно Нібыта звычайным. так. Ён же ж Луцкевич. У Купале Антон Луцкевич. Нормально? Граў Антон Луцкевич. Ну, просто... Як ты думаеш, імклівая кар'ера Веры Паляковай-Макей, якая цяпер кіруе тэатрам юнага гледача, гэта яе ўласная заслуга? Зразумела, што шмат ёй дапамагаў яе муж, конечно. Ну, а як да гэтых ставіцца? Калі б гэта было якасна з мастацкага пункту гледжання, я думаю, яе б заўважылі і без мужа. Як ты думаеш, тое, што яна ўзяла курс на русіфікацыю пэўную, то бок яна хацела давесці колькасць рускамоўных пастановак з 30% до 50% у рэпертуары. Гэта апраўдана? Гэта здрада. Гэта здрада, гэта забойства беларускай мовы ў нашых дзецях. Гэта цюз, гэта дзіцячы тэатр. Гэта у нас колькі беларускамоўных тэатраў у краіне ёсць. Як школак, напэўна. Не, гэта жахліва. Гэта жахліва. А гэта праўда, што на беларускамоўныя пастаноўкі ходзяць менш людзей, чым на рускамоўныя? У нас у РТБД наадварот. Бо у нас усе беларускамоўныя, а калі прыязджаюць якія-небудзь там гастралёры, то залы былі не такія поўныя. А на нашыя паўнюсенька было. А нас, на спецыфічныя, конечно, пастаноўкі. А як 20-й год адбіўся на РТБД? Шмат сышло, кагосьці папрасілі сысці, ставілі умовы, ставілі ультыматумы, зачыняем тэатр, все такое. Таму гэта было вельмі цяжка і па цяперашні час вельмі няпростая сітуацыя. На рэпертуары гэта адбілася, ты заўважаеш? Так, канешне, адбілася, паздымалі шмат добрых спектакляў і прычым адразу пасля 20-го я ведаю, што там прыходзілі гледачы і такія: «Как это в спектакле вот такое было сказано, это добавили, это не хулиганят». А гэта ўжо некалькі год ідзе спектакль, і гэта Дрыга глядзела некалькі разоў, і у аўтара так напісана. Раскажы пра увогуле цэнзуру, якая была ў працы. Ці сутыкаўся ты з ёй, як гэта выглядала? Цэнзура заўсёды такая была некая непрыемная, такая дробная, такая местечковая какая-то, дурацкая. Яна не зразумела навошта, просто цэнзура ради цэнзуры. Сука сказаў на сцэне. Такое. Ці увогуле просто п'есу забараніць. Не хапала мастацкага густу, інтэлектуальнасці, каб там нешта мяняць, ці сказаць: а тут трэба вот так. Это не тыя людзі. Это ж Міністэрства культуры, гэта ж чыноўнікі. Фізік, самае галоўнае. Сейчас, дарэчы, не ведаю, хто там. Класная гісторыя была ў 20-м годзе, калі зацвярджалі, прыйшлі з Міністэрства культуры і кажуць: вот этот спектакль не играть. Я не памятаю, про что, дарэчы. Вот этот не надо играть, он какой-то не очень. Так а что играть? Зараз пытаются у нас. Какой-нибудь, вот этот у вас есть там без слов, «Шлюп с ветром». Давайте вот его. Типа там какие-то песенки, какое-то что-то незразумелое. Вот его играйте. Раскажы про то, як прыходзілі вось гэтыя кантралёры з Мінкультуры, як выглядаюць гэтыя, не знаю, цёцечкі, дзядзечкі, інспекцыі. Да, значыцца, гасне святло, неба зацягвае хмарамі. Тут луч такі гром. І з'яўляюцца 3 асобы, магчыма, ўнутры сапраўдныя беларускія, але знешне яны такія, як з карпорацыі монстраў. Вазовскі. Тая таксама была шпіёнка, магчыма, і Дрыга шпіёнка. Вось, яны прыходзяць у тэатр, садзяцца ў зале, садзяцца так крышачку збоку. Калі вось раздзяліць глядацкую залу на 2 часткі, то одну частку яшчэ трэба пополам, і яны вось там будуць сядзець на 3-м радзе. Сядзяць, глядзяць, у канцы тихонечка хлопаюць. Калі некалі посміхаюцца. Не записваць там нотатнікі? Записваць шмат усяго. А потым нешта там у кабінетах
Даюсь наганяю. Напэўна, я не ведаю, што там адбываецца. Яны выклікаюць, звычайна, пасля рэжысёра? Яны размаўляюць так, з дырэктарам, з рэжысёрам. Все. Мы да акцёраў яны не падыходзяць. То бок гэта ўжо нам скажуць, если што. Ты ўжо шмат разоў згадваў Ірыну Дрыгу. Гэта чыноўніца ад культуры, якая адказана за стварэнне чорных спісаў артыстаў. Ты з ёй сутыкаўся, перасекаўся? Ну, так. Раскажы пра яе. Якое яна ўражанне стварае? Ну, вот это інапланецяне, сапраўды. Гэта проста незразумела як, што... Гэта чалавек увогуле не са свету культуры, я не разумею яе густа. Гэта вельмі дзіўны чалавек, і гэта добры паказчык таго, на якім узроўні і пра што для беларускай дзяржавы, кіраўніцтва, беларуская культура. Калі вось такі чалавек сядзіць і маша шашкай. А яна прыходзіла менавіта на спектаклі РТБД? На спектаклі прыходзіла. Гэта звычайна не глядацкі паказ, гэта звычайна як бы такая здача, як бы мовіць. То бок мы перад прэм'ерай, там за дзень запрашаем сваіх знаёмых, квіткі не прадаюцца. Ці гледачы, якія ведаюць пра тэатр, яны самі там ужо прыбіраюцца. Вось. Ну і, канешне, ёсць месцы для міністэрства культуры. Прыходзіць, глядзяць. І Дрыга таксама хадзіла. Але не шмат, яна вельмі рэдка. Не очень, наверное, звыкла сядзець і нічога не казаць і глядзець, калі табе нешта кажуць. Хаця, можа. А чаму, я так разумею, вось гэтыя цэнзары забаранілі чарнобыльскую малітву? Што там за крамолу знайшлі? Унутры там нічога няма, там проста гісторыі, сапраўды яны беларускія, проста з кніжкі. Я думаю, гэта проста прозвішча Алексеевич. Ну, не думаю, я упэўнен, што гэта менавіта так. Проста каб не ўзгадваць, што ёсць значныя беларусы, якія разумныя, якія на баку вольнай Беларусі, і яны робяць нейкія сапраўдныя вялікія праекты. Калі гэтага няма, атрымліваецца шансанье ў Маскве. Нядаўна з тэатра Мускамедыі звольнілі дырэктара Сергея Пукіту за тое, што ў яго ў тэатры акцёры заспявалі «Цоя перамен». Як ты ўспрыняў гэта? Я паглядзеў запіс, я не зразумеў, ці гэта сапраўды так было, бо нібыта аўдыо, толькі дарожка была. Я падумаў, што гэтага не было. Мне здавалася, што зараз гэта амаль немагчыма. Але потым пачуў, што гэта нейкі расійскі гастралёр. Расіяне, я думаю, ўсё ж такі крышачку за намі у плане рэпрэсій былі. І таму, напэўна, яны да канца не асэнсоўвалі, што гэта можа быць праблема. Бо там, дзе? У Піцеры там гралі там сімфанічны аркестр, ўсё што загодна. Было класна, это было знакава. А цяпер ўсё. Як ты ацэньваеш акцёрскі і менеджерскі талент Геннадзя Давыдзкі? Я ведаю одну байку пра яго, што калі разваліўся камуністычная партыя і казалі, што гэта дзіч какая-то, а ён там нормальный таки партийный работник весь час, як рассказывать был. И он такой: как же, Гена, ай-яй-яй, что ж ты? Он такой: я разбурал систему изнутри. Может, и зараз он заслан казачок. Давай, Гена, руби. Наталія Эйсман таксама ж актрыса? Ой, як ты да. яе ацэньваеш? Яна, дарэчы, была у пастаноўцы Карняга, у нетанцах, в Акадэміі мастацтваў. І казалі, што нармальная ж была, што з такое здарылася. Ведаю, што цяжка было маме яе ў 20-е гады. Што гэта значыць? Людзі ведалі, дзе яна жыве. Гледзячы па вокнах, ўсё было складана. Акцёры пісалі ёй штосьці асабіста? Я такіх выпадкаў не ведаю. Як ты ацэньваеш асобу Мікалая Халезіна? Бомба-ракета. Это огонь. Гэта такое унікальнае спалучэнне інтэлектуальнасці, культурнасці, хуліганства, эпатажу. Суперскі коктейль, сапраўды, які я вельмі цэню.
калі гэта адбываецца такое спалучэнне. І тое, што ў іх атрымалася, якіх людзей сабраць у свабодны тэатр і якая атмасфера там пануе, гэта прям круто. Я хочу таксама цябе ўдакладніць, тому што ты шмат гадоў адпрацаваў у Беларусі ў тэатрах. Колькі зарабляюць беларускія акцёры тэатра? На працягу доўгага часу, калі перавозіць у даляры, гэта было прыблізна $250. Як за гэтыя грошы можна выжыць, там жывучы ў сталіцы? Ну, працаваць на розных працах. І так акцёры выжываюць? Ну да. А чым яшчэ падпрацоўваць? Пагналі. Серыялы, кіношкі, калі атрымалася, прям супер-пупер. Рэкламы, фоткі. Мяне сябра адфоткаўся на стокі. Да? Яму там за $50 ён адфоткаўся некалькі сесій, да, по 50. І все правы ён как бы аддае. І потым яму тэлефануюць: ну привет, ну ты богатей, наверное, что там? А что такое? І скидываюць фоточки, вся Польшча з яго банерамі. Потым, а прычым скидываюць нават побач вісяць банеры з аднаго стока на розныя там рэкламы. Ну такое. Вось, фотаздымкі, агучка мульцікаў, пераагучка фільмаў, халтуры усялякія, аніматарска, там вядучы, карпаратывы, там все што заўгодна. Вось, там тэатральныя школы, студыі, все, вось, калі ласка. Ну, то бок, все, што можна. Як ты думаеш, а зараз, падзарабляючы ў Расіі, гэта як бы нармальна выжываць, калі сітуацыя такая, што трэба выжываць? Не, конечно. Якое выжываць? Наколькі табе трэба выжываць? Я не веру, не. Гэта у 20-м годзе мае таксама сябры знаёмыя сказалі: ну ўсё, хана тэатрам, давай вучыцца іншым прафесіям. Ну, это слушна, мне здаецца. Гэта не ідзе у як бы канфлікт са сумленнем. А есть сёння ўвогуле перспектывы акцёраў, якія ўбудаваліся ў сістэму? Як бы, дзе там столь, чаго яны могуць дасягнуць? А з чаго маглі раней? Ну, так тут размаўляю таксама з акцёрам, які пачаў займацца музыкай, і ён і ў Беларусі займаўся музыкай, але тут, кажа, я гляджу на індустрыю і разумею, што гэта маленькая Літва. Тут, ну, як у Менску, ва ўсёй Літве насельніцтва амаль што. І яны там, у іх высокакласныя прадакшны, у іх крутая індустрыя, у іх там 3 мільёны. Усё роўна яны якасней робяць праекты, чым 10-мільённая Беларусь. Ну, як бы гэта проста, кажа. Ну, і гэта вельмі свабодна, вельмі лёгка уключацца ў гэтую прастору. У тебе побач Еўропа, як і ў нас, здаецца, была. І, ну, ты мог же взяць нейкі там Шенген, паехаць, зрабіць тур. Ну, і ён кажа, што, слухай, я вось зараз гляджу і разумею, што гэта магчыма рабіць, нават беларусам, у іншай краіне. Это прям, ну, просто открываются вочы, открываются магчымасці, ты такой разумееш: вау, а мы жылі ў падполлі. Як Горват пісаў, гэта як 30 год сядзець у погребе, потым усім целам адчуць свабоду. Як ты думаеш, беларускі тэатр, ён можа быць самаакупным? Да, можа. Але гэта сапраўды патрэбна больш развітая індустрыя. Мы бачылі, што адбывалася ў ОК-16. Яны ставілі пастаноўкі. Гэта было, ну, здавалася дзікунствам. Як бы сур'ёзна, так можна? А як? А што? У іх вельмі цяжкія былі часы, але яны развіваліся, ўсё роўна цягнулі. Гэта прям, ну, вельмі крутая штука. Сябры, калі вам падабаецца гэтае відэа, калі ласка, пастаўце нам лайк. Гэта рэальна дапамагае прасоўваць гутаркі ток. Нагадаю, што у нас з'явілася функцыя «Супер дзякуй». Гэта значыць, што проста пад гэтым відэа на Ютубе вы можете падтрымаць нас рублём. Мы будзем вельмі удзячныя. Дзякуй, што вы з намі. Ты граеш у пастаноўцы «Гэта мы» па князе Андруся Горвата пра прудок. Раскажы пра працу над гэтай п'есай. О, клас, окей. Гэта таксама вельмі такая дзіўная і цікавая адбылася са мной гісторыя. Мы паехалі у Мюнхен на тэатральную
такую лабараторыю, і мы ведалі, што там будзе некалькі накірункаў. Будзе драматычны, лялечны тэатр, танцавальная частка і эксперыментальная яшчэ адна была, там было 3 чалавекі. Вось. І нас усіх збіраюць. Там рускамоўныя людзі з Еўропы, з Нямецчыны, з Чэхіі. Вось мы прыехалі з Беларусі. І ўся гэта куча народу вырашаю, как прыходзяць рэжысёры і кажуць: я Стас Жыркоў, я буду весці драматычны тэатр. Я вось хачу што-небудзь, паглядзім, што атрымаецца. І мы такія записываемся да яго. Потым выходзіць яшчэ адзін, кажа: я Ігор Шугалеў, я буду весці заняткі танцам. Хто хоча да мяне? Я вось такі, я там пра сябе расказваюць. Людзі, нават которые бачаць першы раз гэтых творцаў, яны абіраюць: о, я хачу там паспрабаваць сябе ў тэатральным мастацтве. І вось, і мы все прыйшлі, і Стас такой: ага, адныя беларусы амаль што. Яму падаравалі Купалаўскім кніжку Горвата, ён яе прачытаў, усё разумеў і адчуў, што ёсць кропкі, якія супадаюць з яго ўнутраным светам. У яго такое заўсёды бурная такая фантазія, у яго такое бачанне, хуткае, агрэсіўнае, такое з таким жирным юмором, класным, смачным. Вось. Это прям суперски было працаваць. І мы вось так гэтай кампаніяй. Ранкам рэпетыцыя, удзень пасля абеду яшчэ адна, і ўвечары мы так можам сабрацца, што-небудзь пакідаць. 5 дзён, і мы паказалі радыёпрыдок там, у Мюнхене. Потым таксама захапленне прыходзілі людзі, якія жывуць у Германіі, з Украіны, са слязамі, кажуць: я не чула вось украінскую мову вельмі шмат, уже даўно не чула тут, у Германіі, а вось вы на беларускай, я ўсё разумею, і мяне вельмі прыемна, і таксама пераклікаецца. А мы кажам: у нас рэжысёр украінец, мы такі: ва-ва-ва. Карацей, вось такое прям... Гэта было першая такая хваля пасля першага прэм'ернага такого, можа, сырога нават паказу. І потым мы вярнуліся ў Беларусь, і ён рэпетаваў у дзень адзін спектакль, а ўвечары мы збіраліся пасля 10 вечара і там рабілі праўкі ці там рэпетировали наши кусочки з гэтамы. Вот. І потым кожны раз, як не граем, поўныя залы, і людзі кажуць, таксама пашмат разоў прыходзілі, і адгукаецца, і дзякуй, і весела, і сумна, ўсё што завгодна. Это прям... А у цябе ёсць свая вёска? Свая вёска? Ой, прикол, дарэчы. От попала. Артём Лобач прыходзіць сюды. Гэта аператар-рэжысёр. Размаўляем тут, і я не ведаю, якім чынам высвятляецца, што ён з вёскі Селітрынка, і у мяне прабабуля жыла ў вёскі Селітрынка. Мы открываем Google Maps. Я такой: глядзі. І он такой: вось гэта мой дом, а вось гэта мой. А, гэта, мы туды, лазілі, тут все ясно. Вот так, і мы просто... Я не нарадзіўся у той вёсцы, але частенька прыязджаў да бабуліна. Які у цябе засталіся ўспаміны пра жыхароў сваёй вёскі, наколькі цябе перагукаецца з героямі прутка? Я не шмат ведаў дарослых, это ў дзяцінстве было ў такім раннім. Памятаю, што мама расказвала гісторыю пра зараз мы паедзем у вёску, там убачыш сапраўдную карову, клас, давай, паехалі. Прыязджаем у вёску, пайшлі да суседкі, я толькі адкрываю уваход, і ў двары стаіць грамадная свіння. Я такой: ой, какая корова! Маме так подобалася, она там рассказывала. Какая корова! Я уявляю, я вот такі там. Як ты пазнаёміўся з Горватам? Мы здымалі одну кароткаметражку на хутары, дзе ён жыў. І калі пазнаёміліся, ён, конечно, такі ж інтравертны, закрыты, ціхі. Ён шмат не прамаўляў.
Ну, а мы пасля яго спектакля такія такі дурныя. Ты таксама граеш у пастаноўцы «Ціхары» па п'есе Сашы Філіпенкі. Што там у табе адгукаецца? Такая цікавая штука адбылася. Наколькі я памятаю, магчыма, памыляюся, мне здаецца, гэта п'еса выйшла, ці то навіны пра яе выйшлі от той час, калі я ляжаў у шпіталі, таму што гэта, ну, адразу ж было забойства Бондарэнка рамана, марш, пераломы і затрыманне ўрача, які сказаў, што ў яго увогуле не было алкаголю ў крыві. І тады я памятаю, сам Александр Філіпенка недзе расказваў, што гэта п'еса адмыслова напісана для расейцаў. Для іх, каб яны хоць разумелі крышачку кантэкст, я не ведаю. Ну, то бок, гэта была не для беларусаў п'еса, таму што і нават цяпер, калі я яе перачытаю, незразумела, што там у канцы нібыта прымаюць рашэнне гледачы, я такой, а аб чым тут? Все зразумела. І цяпер гэта проста такая магчымасць яшчэ разок пра гэта пагаварыць ужо праз час. Яно яшчэ перанесена ў такі постапакаліптычны свет дзеяння. І пры гэтым мне падаецца, што гэта карысна зараз глядзець таксама не толькі беларусам, хаця беларусы кажуць, што дзякуюць за пастаноўку, а для іншаземцаў таксама. Зараз, калі слухаеш гэты тэкст, ёсць момант, што ў цябе нейкія такі блокі ёсць, ты разумееш, ты памятаеш все разумееш, але гэта іншая частка жыцця, і я так закроем, яна балючая, і мы будзем яе адкрываць, калі можам што-небудзь з гэтым рабіць. І цяпер, калі слухаеш, чуеш гэты тэкст і разумееш, што гэта все так і адбывалася, яно нават для мяне так гучыць такім абсурдам незразумелым. Ну і пры гэтым гэта проста пра сябе, проста дакументалка, проста все зразумела, опять же, я кажу. Яшчэ рэжысёрка, яна змяніла фінал, яна папрасіла нас расказаць коротка свае гісторыі. І калі беларусы запісалі проста свае гісторыі, яна іх там зняла, а літоўскія акцёры ўжо чыталі з інтэрнэта нейкія там гісторыі. І я такой, гэта ўжо масла масляное, гэта ўжо занадта, навошта, беларусы ўсё гэта ведаюць, навошта мы гэта дадаем, такого. Але тое, што яна была украінка, і тое, што гэта ўсё-такі погляд збоку на нас, так даверліся. Я казаў, што мне здаецца, што не буду глядзець да канца, на гэтых маналогах будуць людзі сыходзіць, каб мне дадаткова не было балюча. Я была на пастаноўцы, мне па шчырасці падалося, што гэта такі самы моцны момант, тому што нават у мяне, хоць я ўжо реально все гэта ведаю, прям прабівае на слязу. Цяжка, людзі цяжка выходзяць, гэта сапраўды. Але, таксама чуў такія водгукі, ой, дзякуй, так натхнілася, так. Я такой, вау, такое бывае, у мяне па-іншаму. Ты ўжо згадваў пра тое, што у цябе ў самога такая складаная гісторыя, у цябе быў пераламаны хребетнік сілавікамі ў 20-м. Як усё скончылася для цябе? Зараз адчуваеш штосьці з таго часу? Вось быў такі складаны перыяд на пастаноўках у свабодным тэатры, на сабаках Еўропы, але дзякуючы яму я увайшоў у форму і, канешне, там яно адгукаецца, але хадзіць магу, а бейсбол не трэба піць кожны дзень, тому што у мяне знаёмыя такія ёсць. Пасля пераломаў яны проста кожны дзень у іх, яны да канца жыцця будуць так. А можаш згадаць увогуле, што тады адбылося, за што цябе так? За што? Не за што. Мы
Все было спокойно и мирно. Дзе гэта адбылося? Гэта быў марш пасля гібелі Бандарэнкі на Пушкінскай. Я там чакаў сяброў знаёмых. Все пыталіся сабрацца, але светашумавыя, газелькі гэтыя ганяюць, людзей збіваюць просто машынамі. Вот. Гранаты, стрэлы. Спачатку ў цэнтры быў, потым, думаю, прайдуся, пагляджу. Прайшоўся. Зайшоў у дворыкі. Тут стрэлы. Натоўп пабег. Я такой думаю, зайду. Там невялічкі такой будынак быў. Захожу ў яго, паглядзець з акна, як там, хто, где ўвогуле, адкуль бягуць, чаму бягуць, што ці адбываецца што-небудзь. Да акна падыходжу, чую такая дзвер ззаду. Прашуся, як тарака. Ну, вот это сапраўды, як так открываешь, такі чорныя папаўзлі. Вот. Ну, побежали, все, пачалі збіваць. Ну, тут уже до РОВД гэта працягвалася. Бус, потым аўтазак, там яшчэ хлопцы, якія казалі, што мы не ОМОН, мы нам вообще это нафиг не надо. Ну, не нафиг. Мы вообще знаешь кто? Вот. Кто это был? Ну, я думаю, які-небудь там Альфа якая, что такое. Типа, для іх гэта было настолькі праца. Мы тут вас збіваем вообще-то, одолжение вам еще делаем. Вот. І мне здаецца, там і зламалі хребетнік. Я у аўтазак потым, ну, гэта ў аўтазаку было, потым збіваюсь, я такой, я же этот, лейтенант, самый добрый. В сенсе. Ну, вы смотрели стопудовый фильм со мной. В сенсе. Ну, и продолжаю збить. Ну, я так пытаюсь группироваться. Вот. Кто ты такой? И тогда нас зразумелі, спыніліся, нешта патранзелі. Закинули у маленькую эту камерку, там хутенько достал телефон, симка, карта памяти, подкладку сховал, ось, порвал эти стяжки, расчиняя, я сижу такой, что? Говорю, порвались. А ты чего? Яны зачинили, я пачаў з імі размаўляць праз это. Ну, что-то просто на контакт пытаюся вывести, як, что, хто вы, навошта, за чым. Чего это, вы разумееце, а как? Ну, то бок, мяне першы раз, калі затрымлівалі у РОВД, сядзела ў актавай зале, ну, на мяккіх крэслах, все як. Класна. Мы сядзелі, і з намі сядзелі, ну, які-то там, ці апераці, хто яны былі. А калі быў першы раз? У верасні. Вось. І, ну, і там была такая прям суперская дыскусія. Вось калі б яе у сетку выкінуць, яны ў шоку сядзелі. Яны пыталіся з намі размаўляць, ну, то бок самы смелы там, ну, а это? Ну, ладно, а я вот с такого-то города называю. Сидит мужик, и я оттуда. Так говорит, там классно ж. Я говорю, что классно? СТО не стоять, говорит. Ну, і пачинає перелічваць прадпрыемствы, якія былі, говорит. Вот это было, что зараз банкрот, гэта что развалілася, гэта что закрыліся. Што людзі робяць? Яны стаяць на трасе, яны спрабуюць чыніць тыя машыны, якія міма праязджаюць. Все. Он такой, ну да, але ж вот это. А ему и зноў контраргумент. И мы все разбивали. Потом кто-то там, а я вот там что-то военный, вот меня из России. Чувак, другой дядька такой, военный? И я из России, и я скончил. Я называю вучэльню, где он вучыўся. Я называю подразделения, там, ну, такие ВДВшные. Там. И, ну, а ему там год 50. И он такой насыпае, а вось гэта, вось гэта, вось гэта. А вось Крым. А вось Донбас табе. А вось мы збіраемся, і яны самі разумеюць, што за жыць. Окей. І, ну, і гэта некалькі гадзін працягвалася, некалькі гадзін вот так вот. Там еще РЕН-ТВ шло по телеку. І мы глядзелі, ну, как бы включились. Спачатку яно крычала, а потым таймер там скончыўся. Он вырубіўся телек. І такая цішыня. Тишина, такая хвилин 5. Ну так сколько стоит совесть? Ну, это першы раз мы пачалі з гэтай размаўляць. І потым і ў шпіталі, калі ляжаў, таксама у нас канвой быў у палаце. Канвой не да нас, а там вся палата была амаль з мітингу. І
Степан, якого збили бусом, ён з карсетам на шиї. Ну, і його і бусом збілі, потім заволокли в бус, і там працягвалі збіваць. Ён быў заўсёды прыкаваны да ложка. І сядзелі канваіры, адзін калідор, адзін у палаце. Ну, і от там тот, хто ў палаце, атрымліваў ще ад мяне. Я там не саромеўся. Аднаго перапрашыў нават. Ён сказаў, што все, я збіраю дакументы, што мне рабіць па радзе. Я кажу, ну, па-першае, лепш за ўсё застацца. Я ўжо тады... Разбураць сістэму знутры? Так, бо ну, я разумеў, калі все адэкватныя людзі з муса сыдуць, ну, будзе жах увогуле. Ну, так атрымліваецца, напэўна. А ты будзеш гатовы дараваць сілавікам? Што павінна адбыцца, каб ты дараваў? Дараваць? Ну, в сэнсе, как бы, ну, ладно, да? Что значит дараваць? Ну, табе моцна дасталася, да? Пераламалі хребетнік, паламалі там кар'еру, выгналі ў эміграцыю. Ты будзеш гатовы калісьці гэта дараваць і пры якіх умовах? Я ж кажу, за ўсё ёсць у жыцці адпавядальнасць, адказнасць і паследствия. Таму, калі справядлівая адказнасць і паследствия, то я за справядлівасць. Дзякуй табе за размову. Навзаем. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка нашай работы. Калі ёсць чым падзяліцца, пішыце ўсё ў каментарах. Мы будзем чытаць і адказваць. Падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць новыя гутаркі ток. Мы выходзім раз на 2 тыдні па нядзелях, таму можаце ўключыць званочак, каб не прапусціць новую гутарку. Таксама нагадаю, што у нас ёсць канал «Наша Нева Ньюс», дзе мы публікуем свежыя выпускі гарачых навін. Дзякуй, што вы з намі.